Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Юлія Масціч. Глядзіце ў гэтым выпуску. Курс развіцця дзяржавы. Роўна 20 гадоў таму адбыўся трэці ўсебеларускі народны сход. На дарогах галалёдзіца, даі раіць не спяшацца з заменай шын. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. Усё, што вырашылі, увасобілі ў жыццё. У гэты дзень роўна 20 гадоў таму адбыўся трэці ўсебеларускі народны сход. Дэлегатамі палітычнай падзеі сталі 2500 чалавек. Прэзідэнт Беларусі Александр Лукашенко ў сваім дакладзе звяртаў увагу, што выпрацаваны курс развіцця краіны аказаўся правільным. Пацвярджэнне гэтаму высокія тэмпы эканамічнага росту. Удзельнікі трэцяга ўсебеларускага народнага сходу адобрылі праграму сацыяльна-эканамічнага развіцця Беларусі на 2006-2010 гады і прынялі адпаведную рэзалюцыю. Дэлегаты выказалі падтрымку прапанаваным кіраўніцтвам краіны дзяржаўным прыярытэтам. У іх ліку інавацыйны шлях развіцця эканомікі, энерга- і рэсурсазберажэння, нарошчванне экспартнага патэнцыялу на аснове павышэння канкурэнтаздольнасці айчыннай прадукцыі, развіццё аграпрамысловага комплексу і сацыяльнае адраджэнне вёскі. Імпульс да развіцця атрымалі жыллёвае будаўніцтва, сацыяльна-эканамічнае развіццё малых и сярэдніх городов. Третье Всебелорусское народное собрание проходило под лозунгом «Государство для народа». И да, действительно, именно в этот период основной уклон был сделан на социальное государство, его строительство. И пускай даже прошло уже довольно много времени, мы ни в коем случае не можем говорить о том, что тот лозунг, который был 20 лет тому назад, он куда-то исчез, куда-то делся. И на сегодняшний день развитие государства продолжается, в принципе, для народа в рамках построения социального государства. Просто что мы начинаем усилять какие-то грани. То есть если тогда была положена основа, такой базис, да, на 5 лет и в дальнейшем, то сейчас это добавляется в рамках каждого нового созыва. Трэці ўсебеларускі народны сход пацвердзіў, абраны дзяржавай курс, які ўжо атрымаў назву беларускай мадэлі развіцця, апынуўся прынцыпова верным і эфектыўным. Краіна не проста адышла ад прорвы, а заклала магутны зачын на будучыню, у тым ліку забяспечыла і сённяшні дабрабыт. Ад настаўнікаў да працаўніц аграпрамысловага сектару. Ужо заўтра Мінск збярэ жанчын са 118 раёнаў Беларусі на рэспубліканскі форум «Жанчына і будучыня вёскі». Прадстаўніцы паўднёва-ўсходняга рэгіёну на маштабнае мерапрыемства ў сталіцу адправіліся сёння. Але перад гэтым расказалі нашай здымачнай групе аб прачуваннях і планах на паездку. Як выглядае вёска будучыні і які ўклад у яе развіццё павінна зрабіць жанчына, даведвалася Тацяна Пименёнкова. Кагосьці прыцягвае мітусня мегаполісаў і бляск гарадскіх агнёў, але ёсць тыя, хто чэрпае сілу ў іншым, у зямлі, якая стала роднай. Людміла Кабаева, адна з іх, кіраўніку заслужанага ансамбля «Мілавіца», не адзін раз прапаноўвалі змяніць Уваравічы Будакашалёўскага раёна на вялікі горад. Але Людміла ведае цану сапраўднай гармоніі і прыхільнасці, а таму на сталічным форуме яна гатовая стаць голасам тых, хто верыць у сілу вёсак Беларусі. Деревня для меня все-таки это мой родной край, где я выросла, выросли мои дети, ну и, конечно же, где я работаю, и мой муж работает. И поэтому никогда у меня не было идеи переехать в город, потому что там я занимаюсь своим любимым делом, хожу на свою любимую работу. А вообще, как педагог, я уверена в том, что нужно прививать любовь к малой родине своим детям. И только тогда будет развиваться и процветать наша малая родина. А вось пра магчымасць жыць, развівацца і станавіцца знакамітасцю не па чутках ведае Людміла Баруценка. У вёсцы Борха, у радзіме жанчыны, у свой час нарадзіўся і жыў славуты беларускі пісьменнік Андрэй Макаёнак. Гэта прыклад для мясцовых жыхароў, што нават з невялікага населенага пункта можна выйсці тым, аб кім будуць гаварыць. Галоўнае – любіць свой родны край і даваць яму імпульс для развіцця. У нас буквально 70% педагогов – это уроженцы Журавичской земли. И наши дети не понаслышке знают, что из
простой деревушки, из небольшой, можно тоже выйти в люди, стать известным человеком и принести большой вклад для развития или в развитие нашей культуры. Гомельскую вобласць на маштабным форуме прадставяць 23 жыхаркі рэгіёна. У кожнай за плячыма дасягненні і павага не толькі на мясцовым узроўні. У склад дэлегацыі ўвайшлі прадстаўніцы розных сфер дзейнасці, ад спартсменак і настаўніц да павароў і прадстаўніц сельскай гаспадаркі. Ужо заўтра удзельніцам форума патрэбна падзяліцца гісторыямі свайго поспеху і бачаннем шляхоў развіцця сельскіх тэрыторый у кантэксце рэалізацыі праграмы сацыяльна-эканамічнага развіцця краіны на 2026-30 гады. З трыбуны лепшыя з лепшых раскажуць пра свой унікальны досвед. Тацяна Піменёнкава, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель». Рамонт сацыяльна значных аб'ектаў, пасадка дрэў і ўладкаванне пляцовак для адходаў. На Гомельшчыне падвялі вынікі года добраўпарадкавання. За 2025 год рэалізавалі ўсе задачы абласнога плана. Больш як палова з іх перавыканана. Пра комплексны падыход да навядзення парадку наступны сюжэт. На прадпрыемстве «Чырвоны гваздзік» як нідзе адчуваецца дыханне вясны. Да новага сезона азелянення Гомеля тут пачалі рыхтавацца яшчэ летась. Восенню высадзілі больш за 130 тысяч тюльпанаў. Яны расквецяць горад у красавіку-маі. В 2026 году на территории города Гомеля планируется высадить 71 цветочную клумбу и 114 объектов вертикального озеленения. На протяжении года будет высажено более 700 тысяч единиц цветов, которые также украсят наш любимый город. Год добраўпарадкавання знаменаваўся актыўным удзелам грамадскасці ў азеляненні. Каля 8 тысяч працоўных калектываў далучыліся да суботнікаў і месячнікаў рознага ўзроўню. Так гарадскія службы і жыхары разам садзілі дрэвы и кусты, обновляли газоны. По итогам 2025 года на территории города Гомеля было высажено более 32 тысяч деревьев, 15 тысяч кустарников. Также в рамках восстановления нарушенного благоустройства были выполнены работы по восстановлению газона на площади более 7 гектар. Навядзенне парадку закранула ремонт дзіцячых пляцовак, альтанак і замену вулічнага асвятлення. Працавалі і з адходамі. Абнавілі больш за 600 пляцовак для іх збору. Для буйнагабарытнага смецця закупілі кантэйнеры бункернага типу. Установка таких бункеров позволит предотвратить скопление отходов как на контейнерных площадках и вокруг них, так и особенно в периоды проведения сезонных субботников и в районах новой застройки. В 2025 году предприятиями жилищно-коммунального хозяйства области приобретено порядка 3000 единиц контейнеров для сбора отходов различного объема, в том числе более 1000 единиц для сбора вторичных материальных ресурсов. Добраўпарадкаванне – гэта яшчэ і пра камфорт. Падарункам для жыхароў адразу некалькіх раёнаў вобласці сталі сучасныя стадыёны і басейны, адрамантаваныя масты і экалагічныя маршруты. Дасягнуць добрых вынікаў удалося дзякуючы комплекснаму падыходу. В соответствии с планом-графиком определены 28 знаковых объектов для Гомельской области. Мероприятия по строительству, капитальному ремонту и модернизации на них выполнены также в полном объеме. Ну и хотелось бы, конечно, остановиться на наиболее таких значимых объектах. Это строительство полигона твердых коммунальных отходов в Кармянском районе. Добраўпарадкаванне – паўсядзённая сістэмная праца. На гэта неаднойчы звяртаў увагу прэзідэнт Беларусі Александр Лукашенко. Задача навядзення парадку на зямлі застаецца актуальнай, і вынікі яе вырашэння залежаць ад кожнага. Алеся Федарцова, Владзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель». Вясна прынесла беларусам не толькі доўгачаканае цяпло, але і шэраг змяненняў. У прыватнасці стане прасцей працэс рэгістрацыі нерухомасці. Падаць заяву і дакументы можна ў любой арганізацыі па дзяржаўнай рэгістрацыі ў любым населеным пункце краіны, незалежна ад таго, дзе знаходзіцца нерухомасць. Раней такая схема дзейнічала толькі ў сталічным рэгіёне. З 1 сакавіка адбылося павышэнне тарыфаў на аплату жыллёва-камунальных паслуг, якое было перанесена зімой. У цэлым яны вырастуць на 0,5 базавай велічыні. Гэта 22 рублі 50 копеек. Цэны на газ павялічацца крыху больш, чым на 7%, каля 90 копеек. За карыстанне электраэнергіяй плацёж вырасце на 3 рублі. Тарыфы на цеплаэнергію павялічацца з 1 чэрвеня.
Акрамя таго, у краіне стане больш тавараў з QR-кодамі. Яны з'явяцца на безалкагольных напоях і соках, а таксама на посудамыйных машынах, электрачайніках, мульціварках, тэлевізарах. Гэта робіцца, каб узмацніць кантроль за абарачэннем тавараў. Школьнікі змогуць праверыць сябе на 3-м этапе рэпетыцыйнага тэсціравання. Пробныя выпрабаванні стартавалі 1 сакавіка і працягнуцца па 30 красавіка. Добрыя навіны для бацькоў, якія хочуць вярнуцца да працы раней заканчэння дэкрэтнага адпачынку. У кожным раёне з'явяцца групы для дзяцей да 2 гадоў. Такое новаўвядзенне прадыктавана запытам грамадства. І нагадаем, да 31 сакавіка трэба падаць падатковую дэкларацыю тым, хто атрымаў даходы з-за мяжы або за год прадаў машыну, кватэру ці іншую маёмасць. Зрабіць гэта можна і офлайн, і онлайн. Да канца месяца індывідуальным прадпрымальнікам трэба заплаціць узносы ў фонд сацыяльнай абароны насельніцтва. Даплаціць узносы таксама могуць самазанятыя, якія хочуць сфарміраваць пенсійны стаж. З 1 сакавіка на Гомельшчыне дзейнічае забарона на лоўлю шчупака ў перыяд нерасту. Гэта самы распаўсюджаны від рыб у Беларусі, які жыве практычна ва ўсіх вадаёмах краіны і самы папулярны сярод рыбаловаў-аматараў. Драпежнік выконвае важную функцыю натуральнага рэгулятара рыбнага балансу. Ён знішчае дробных, хворых і аслабленых асобін, што стымулюе рост каштоўных відаў і аздараўлення папуляцыі ў цэлым. Шчупак сыходзіць на нераст адным з першых. Працэс размнажэння адбываецца адразу пасля сходу лёду пры тэмпературы воды плюс 3-9 градусаў. С 1 марта по 15 апреля на территории Гомельской области вступает в силу запрет на вылов щуки обыкновенной. Связано это с периодом размножения данной рыбы, который начинается с таянием льда. В случае непреднамеренного вылова щуки обыкновенной необходимо выпустить данную рыбу обратно в водоем. Парушальнікам пагражае штраф ад 10 до 30 базовых велічынь плюс 9 базовых за кожную асобіну. Пры шкодзе ад 100 базовых велічынь наступае крымінальная адказнасць. Выбираем студэнцкі атрад. У Гомелі далі старт рэспубліканскаму праекту. Ва ўстановах вышэйшай і сярэдняй спецыяльнай адукацыі праходзяць тэматычныя сустрэчы і прэзентацыі, каб азнаёміць моладзь з магчымасцямі 3-го працоўнага семестра. Шумна, ярка і шматлюдна. У ГДУ і Мяскарыны агітуюць за працоўнае лета. Ва універсітэце, дзе студатрадаўскаму руху надаюць асаблівую ўвагу, разгарнуліся інтэрактыўныя лакацыі. Гэта сапраўдны навігатар для тых, хто хоча правесці канікулы з карысцю, атрымаць першую зарплату і афіцыйны стаж. В рамках промо-проекта наши молодые люди, будущие бойцы студенческих отрядов, получат уникальную возможность узнать максимально всю подробную информацию о работе в отряде, записаться в студенческий отряд посредством заполнения анкеты через чат-бот, оставить у себя в памяти те мероприятия и движения, которые сегодня популярны среди молодежи, это студотрядовское движение, ну и включиться в нашу большую команду. Сегодня на выставке рассказываем молодежи, почему студотряды – это правильный выбор, почему все-таки попробовать стоит. Здесь много активностей. Мы пытаемся завлечь не просто словами, что вот это круто, это надо. Мы пытаемся это доказать. Мы пытаемся показать, насколько мы слаженные, насколько у нас приятная душевная атмосфера. Вот маленькая семья. Промо-праект «Выбираем студэнцкі атрад» – штогадовая ініцыятыва БРСМ, якая вырашае адразу дзве задачы. З аднаго боку, гэта прыцягненне працадаўцаў, з другога – жывыя зносіны з моладдзю, каб дапамагчы ім набыць першыя працоўныя навыкі і знайсці новых сяброў. У 2025 годзе ў летні перыяд было працаўладкавана амаль 9 тысяч байцоў. Мэта – прадухіліць бяду. За 3 дні курсанты Міністэрства па надзвычайных сітуацыях абышлі больш за 700 домаўладанняў і правялі звыш 1000 прафілактычных сустрэч з жыхарамі Гомельскага раёна. Трохдзённы навучальны збор завяршыўся. 40 будучых выратавальнікаў разам са спецыялістамі абласнога ўпраўлення правяралі стан пячнога ацяплення, наяўнасць аўтаномных пажарных апавяшчальнікаў. Выявілі 85 парушэнняў правілаў бяспекі. 11 з іх звязана з няправільнай эксплуатацией печаў, а гэта один из основных факторов рызыкі. Данные нарушения будут взяты на контроль Гомельским районным отделом по чрезвычайным ситуациям. Устранение данных нарушений позволит улучшить состояние пожарной безопасности на территории района,
а также обеспечит безопасность граждан. Падобныя зборы – яшчэ адзін спосаб узмацніць прафілактычную работу. Да таго ж яны дазваляюць будучым выратавальнікам атрымаць рэальны вопыт зносінаў з насельніцтвам. Ситуация на дорогах региона будет заставаться складанной из-за гололедицы. На 3 сакавіка объявлены оранжевый уровень небяспеки. По информации областного гидромедцентра, уначы и раніцай у многих районах удзень месцамі магчымы ападкі, туман и гололед. Ветер паўночна-заходні 4,9 метров за секунду. Температура паветра ўначы будзе каля нуля, удзень до 2 градусаў вышэй за нуль. Увогуле на працягу тыдня яна будзе вагацца ад -3 у начны час до +5 у дзень. Водителям раяць не спяшацца з заменай шын на летнія. На дарогах у складаных умовах варта быць асабліва ўважлівымі. Тым, хто няўпэўнена адчувае сябе за рулём, лепш адмовіцца ад паездкі. На трасе трэба захоўваць хуткасны рэжым, павялічыць дыстанцыю і ўлічваць стан дарожнага пакрыцця. На прадпрыемстве «Светлагорск хімвалакно» даказалі, калектыў умее не толькі выпускаць якасную прадукцыю, але і здзіўляць талентамі. На прадпрыемстве ў другі раз прайшоў конкурс прыгажосці і творчасці «Ступень поспеху 2026». 12 амбітных юнакоў і дзяўчат змагаліся за званне лепшых, захапляючы журы і гледачоў. Падрабязнасці далей у сюжэце. Для Таісіі Ярашэнка, вязальшыцы цэха кручэння тканых палотнаў, гэты вечар асабісты подыум. Рыхтавалася больш за месяц. Візітоўка, творчы нумар і галоўны аксесуар, выдатны настрой. І няхай за кулісамі сэрца б'ецца часцей, на сцэну яна выходзіць як на працу, упэўнена. Я уже участвовала 2 года в подобном конкурсе, но волнение вообще не меньше, потому что в этом году масштабы просто огромные. У меня уже 2 дня сердце колотится, и сейчас тоже. Очень хочется победить. Каждый, мне кажется, участник, кто сегодня здесь, хочет победить. Ёсць на сцэне і тыя, хто хвалюецца за іншага больш, чым за сябе. Сям'я Вярбіцкіх. Еўгенія і Станіслаў пазнаёміліся ў цэху прадпрыемства. А зараз разам рыхтуюць творчы нумар, разам выходзяць да гледачоў. Для іх перамога не важная, галоўнае стварыць памятныя моманты. Когда было само приглашение на это мероприятие, я согласилась и предложила Стасу. Стас не отказался, он сразу согласился, потому что он всегда за меня, и это моя поддержка, он всегда будет рядом со мной. Это все сближает, потому что совместные репетиции, это как-то даже разнообразит, так сказать, домашний быт. Мы постоянно рядышком находимся, поддерживаемся. Конкурс прыгажосці і творчасці на прадпрыемстве праводзяць толькі другі раз, але ён ужо становіцца добрай традыцыяй. 12 маладых, прыгожых і харызматычных юнакоў і дзяўчат паказалі свае віды на інтэлектуальным турніры. Паўдзельнічалі ў фотаконкурсе «Народны выбар», а ў фінале здзівілі крэатыўнымі візітоўкамі, творчымі нумарамі і дэфіле. Конкурс очень важен для наших ребят. Это их возможность проявить себя не только как профессионалов производства, а также показать свои творческие, интеллектуальные достижения. Активно заявить о себе, о своих возможных успехах. В новой атмосфере люди открываются по-новому, раскрывают свои скрытые таланты, выражают новые эмоции, которые, наверное, недоступны нам в обычной жизни в производстве. На Светлагорск хімвалакно не даюць сумаваць. Яны рэгулярна праводзяць мерапрыемствы для супрацоўнікаў. Тут упэўнены, лепшы спосаб згуртаваць калектыў, даць яму магчымасць хварэць адзін за аднаго не толькі ў цэху. Мимо исключительно профессиональных навыков и умения, наши ребята очень творческие люди. Они принимают активное участие в общественно-политической жизни предприятия. Мы раскрываем с каждым годом много талантов. И вот сегодняшнее наше шоу, можно назвать профессиональное шоу, доказало еще раз, насколько они креативные, современные, творческие люди. Номинации дасталіся ўсім, бо ў гэтым конкурсе пераможных не бывае. А галоўны прыз – карона і званне містер і міс «Ступень поспеху 2026» адправіліся да тых, хто пакарыў сэрца журы. Зрэшты, сапраўдная ўзнагарода для ўсіх адна – мора драйву і новых грані таленту, які адкрыла ў іх родная праца. Дар'я Дрожжа, Ганна Кустачова, Александр Чарнышевич, тэлерадыёкампанія «Гомель». Гэтыя і іншыя навіны вы можаце знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvr.gomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працавала Юлія Масціч. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры.
Эфир телеканала «Беларусь-4» продолжает де-факто. В студии Ирина Гладченко. Здравствуйте. В Реческом районе зарегистрировано смертельное ДТП. Лобовое столкновение автомобиля «Рено» и грузовика «ДАФ» произошло на 101-м километре автодороги Октябрьский-Париж-Речица. Женщина-водитель легковушки и ее 9-летний ребенок погибли на месте происшествия. Еще одна пассажирка в тяжелом состоянии доставлена в больницу. На месте ДТП работают сотрудники ГАИ и следственно-оперативная группа. Нетрезвая женщина-водитель задержана в Речице. На улице Белорусской инспекторы ГАИ обратили внимание на автомобиль Volkswagen, который подозрительно вел себя на дороге. За рулем находилась местная жительница. Факт употребления спиртного подтвердила медицинское освидетельствование. При этом водительского стажа у женщины практически нет. Свое удостоверение она получила в феврале этого года. Как итог, штраф в размере 200 базовых величин, а также лишение права управления транспортными средствами на 5 лет. В Гомеле выявили преступную схему по реализации поддельных рецептов. В декабре правоохранители сразу в нескольких аптеках областного центра изъяли оригиналы и копии рецепта врача на приобретение различных лекарственных препаратов. Все они были выполнены схожим почерком, большинство на одну и ту же фамилию. Менялись лишь даты рождения или инициалы. В ходе оперативно-розыскных мероприятий правоохранители установили гражданина, который предположительно подделывал и заполнял рецепты. У него взяли образцы почерка и назначили техническую и почерковедческую экспертизы. Согласно заключению эксперта, записи во всех рецептах и копиях рецептов выполнены одним лицом. В ходе технической экспертизы документов установлено, что бланки рецептов и оттиски печати в них выполнены на принтере. Гражданин предъявлял поддельные бланки рецептов в разные аптеки, таким образом приобретая широкий спектр лекарств в большом количестве. По данному факту возбуждено уголовное дело. В Мозыре парень похитил деньги у своего друга. Горожане в один из вечеров посетили не менее 5 увеселительных заведений. Перемещались на такси. У одного из них во время очередной остановки выпал кошелек. Его товарищ незаметно поднял бумажник, вытащил деньги, после бросил кошелек обратно на землю и поинтересовался у друга, не он ли обронил. Пострадавший пропажу денег обнаружил позже и обратился в милицию. Правоохранители быстро выстроили логическую цепочку и нашли вора. По данному факту возбуждено уголовное дело. В Ельске огонь унес жизнь мужчины. Возгорание жилого дома зарегистрировано по улице Матюшенко. Прибывшие спасатели на полу в горящей комнате под элементами обрушившихся строительных конструкций обнаружили погибшего собственника дома. В результате пожара уничтожена кровля, повреждены потолочные перекрытия, стены и имущество в доме. Рассматриваем версию причины пожара – неосторожное обращение с огнем при курении. Уважаемые зрители, соблюдайте правила пожарной безопасности. Будьте внимательны и осторожны в обращении с огнем. Не выбрасывайте непотушенные спички и окурки. Исключите курение в местах для сна. А в случае чрезвычайной ситуации звоните по телефону 112. В Петриковском районе горел двухквартирный жилой дом. Пожар произошел в деревне Слобода. В одной из квартир уничтожена кровля, повреждены потолочные перекрытия, стены и имущество. Другая квартира пострадала меньше. Вероятная причина возгорания – нарушение правил эксплуатации электросетей и электрооборудования. На этом выпуск завершен. Оставайтесь с нами и берегите себя. Я Ирина Гладченко. Благодарю за внимание. Гомельская «Энергия» завершила регулярный чемпионат уверенной победой. В родных стенах со счетом 3-0 обыграл брестский «Западный Буг». Наибольшее число очков принесли команде Кирилл Фиалковский и Павел Кандулинский. По итогам регулярного чемпионата «Энергия» с 36 баллами заняла 4-е место в турнирной таблице. Далее в четвертьфинальной серии плей-офф команде предстоит серия до 2 побед против «Западного Буга». Первая игра 7 марта в Бресте. Далее 18 числа команды встретятся в Гомеле. При равном счете после 2 поединков решающая встреча состоится в Гомеле 25 марта. Арина Соболенко более чем на 3000 очков опережает ближайшую преследовательницу Игу Свионтек в рейтинге женской теннисной ассоциации. На сегодняшний день в активе белорусской теннисистки 10 675 баллов. На этой неделе Арина Соболенко стартует на турнире в американском Индиан Уэлсе. Год назад белоруска добралась до финала, в котором уступила россиянке Мире Андреевой. Тем временем Александра Соснович не смогла пробиться в основную сетку турнира в Индиан Уэльсе. В поединке первого квалификационного раунда белоруска уступила американской теннисистке Кайли Дэй 2-6-5-7. Встречи основного этапа пройдут с 4 по 15 марта.
Белорусские стрелки завоевали 8 медалей в 4-й день международного турнира по пулевой стрельбе в Казахстане. В частности, 2 победы одержал Николай Чернуха. Представитель Беларуси стал лучшим как в зачете юношей до 18 лет, так и среди мужчин. Тройку лучших во взрослом турнире замкнул соотечественник Николая Никита Довбаш. В стрельбе из малокалиберного пистолета золото завоевала Зоя Дасько. После 4 дней соревнований в Казахстане в активе белорусской команды 14 медалей, из них 5 золотых.